Рапунцель. Сядайце, деткі, бліжэй. Сёння я раскажу вам казку, якую напісалі для вас браты Грым амаль 200 гадоў таму. Дакладней, не напісалі нават, а запісалі народную казку, якую распавядалі ім старыя бабулі або дзядулі. Гэта гісторыя пра дзяўчыну з дзіўным імем Рапунцель. Адкуль такое незвычайнае імя, спытаецеся вы, і чаму ў яе былі такія незвычайныя валасы? Дык вось, слухайце, але перш-наперш скажу, што Рапунцель – гэта палявая салата, якая валодае сапраўды казачнымі ўласцівасцямі. Паспрабуеш яе, робішся здаравей і мацней. Вядомая яна з даўніх часоў, зусім як у нас шчаўе. Лісце яе далікатнае, з прыемным арэхавым смакам, таму і прыйшлася салата даспадобы дзецям і дарослым. І яшчэ дадам, сёння, мае маленькія слухачы, вы любіце цешыць сябе цукеркамі. Але самі добра ведаеце, што гэта не зусім карысна. Вось калі паспрабуеце салату, і яна стане вашым любімым ласункам, то будзеце мець такія ж прыгожыя валасы, як у гераіні нашай сённяшняй казкі, дакладна, як у Рапунцель. Даўным-даўно жылі на свеце муж і жонка. Ім вельмі хацелася мець дзіця, але яго ўсё не было і не было. А ў тым пакойчыку, дзе яны жылі, мелася маленькае акенца, адкуль быў бачны дзівосны сад, у якім расло шмат цудоўных кветак і усялякай зеляніны. Але сад быў абнесены высокай агароджай, і ніхто не асмельваўся ў яго заходзіць, бо садам гэтым валодала адна магутная вядзьмарка, якую ўсе на свеце баяліся. Стаяла неяк жонка ля акенца, зазірнула ў сад і ўбачыла градку. І расла на ёй цудоўная салата Рапунцель. І была яна на выгляд такой свежай і такой ярка-зялёнай, што жанчыне вельмі захацелася пакаштаваць такога Рапунцелю. Гэтае жаданне ў яе з кожным днём усё больш расло. Але паколькі яна ведала, што дастаць салату ёй ніяк немагчыма, дык уся схуднела, збялела і выглядала хворай. Заўважыў гэта муж, спалохаўся і пытаецца: «Што з табою, моя жоначка? Чаго табе не хапае?» «Ах, — адказвае яна, — калі не здабыць мне з таго саду, што за нашым домам, зялёнага Рапунцелю, і не пакаштаваць, дык, далібог, вось лягу і памру». Муж вельмі кахаў сваю жонку, таму вырашыў: «Дастану я для яе такога Рапунцелю, чаго б мне гэта не каштавала». І вось пералез ён прыцемкам цераз каменную агароджу ў сад вядзьмаркі, нарваў спехам цэлыя прыгашчы зялёнага Рапунцелю і прынёс яго жонцы. Тая адразу ж прыгатавала сабе салаты і з прагнасцю з'ела. І яна ёй так спадабалася, што на другі дзень з'явіўся ў яе жаданне пасмакаваць салаты утрая большае, чым раней. І яна не магла супакоіцца, пакуль муж не пагадзіўся палезці ў сад яшчэ раз. Ён зноў прабраўся туды прыцемкам, але моцна перапалохаўся, пабачыўшы перад сабою вядзьмарку. «Як ты смееш лазіць у мой сад?» – раз'юшана закрычала яна. «І красць у мяне мой зялёны Рапунцель. Табе кепска будзе за гэта». «Ах, — адказаў ён, — вы ўжо мяне даруйце, я ж адважыўся на гэта па неабходнасці.
Моя жонка побачила з акенца ваш зялёны рапунцель і адчула такое жаданне пакаштаваць яго, што, мабыць, памерла б, каб яго не пакаштавала. Ведзьмарка хітра зірнула на спалоханага мужчыну і сказала: «Я дазволю табе набраць рапунцелю столькі, колькі ты пажадаеш, але пры адной умове: ты павінен будзеш аддаць мне дзіця, якое народзіцца ў тваёй жонкі. Я буду пра яго клапаціцца, як родная маці». І той ад страху пагадзіўся. Мінуў час, яго жонка нарадзіла яму дачку, але зараз жа з'явілася вядзьмарка, назвала дзіця Рапунцель і забрала з сабою. Вырасла Рапунцель самай прыгожай дзяўчынкай на свеце. Калі ёй исполнілася 12 гадоў, вядзьмарка падумала наперад, што настане час і з'явіцца той, каму Рапунцель наканавана, і забярэ яе з дому. А яна вельмі любіла красуню Рапунцель. Фрау Готель, а менавіта так звалі вядзьмарку, і не прыдумала нічога лепшага, як закрыць даверлівае дзіця у вежы, што знаходзілася ў лесе. У той вежы не было ні дзвярэй, ні лесвіцы, толькі на самым яе версе мелася маленькае акенца. Калі старая жанчына хацела пабачыць дзяўчыну і забрацца на вежу, яна крычала знізу: «Рапунцель, Рапунцель, прачніся! Спусці свае косачкі данізу!» Каса дадолу, маці дадому. А Рапунцель мела вельмі доўгія, нібыта шаўковыя, цудоўныя валасы. Пачуе на голас вядзьмаркі, якую да таго ж лічыла сваёй маці, скіне свае косы на цэлых 20 аршынаў уніз, і ўзбіраецца тады старая, ухапіўшыся за іх наверх. Мінула некалькі гадоў, і здарылася каралеўскаму сыну праязджаць на кані праз лес, дзе стаяла вежа. Раптам ён пачуў песню. Голас быў такім прыемным, што зачараваў хлопца. Юнак спыніўся і стаў прыслухоўвацца. Гэта спявала Рапунцель, бавячы ў адзіноце час. Трэба сказаць, так яна рабіла штодня. І ў той самы момант птушкі ў захапленні сціхалі, уражаныя прыгажосцю яе голасу і мелодыі,
якія яна выводзіла. Маладому і гожаму каралевічу захацелася ўбачыць пявунню, і ён стаў шукаць уваход у вежу. Але не знайшоў, і гэта стала для яго сапраўднай загадкай. Ён паехаў дамоў, але спеў так запаў яму ў душу, што ён кожны дзень выязджаў у лес і слухаў чароўны голас і разважаў, як пабачыць дзяўчыну. Аднойчы стаяў ён за дрэвамі, як з'явілася вядзьмарка, і пачуў, як яна паклікала: «Рапунцель, Рапунцель, прачніся, спусці свае косачкі данізу. Коса дадолу, маці дадому». Спусціла Рапунцель свае косы ўніз, і ўлезла старая да яе наверх. Калі гэта і ёсць тая лесвічка, па якую збіраюцца наверх, дык і мне трэба аднойчы паспрабаваць шчасце. І на другі дзень увечары пад'ехаў каралевіч да вежы і крыкнуў: «Рапунцель, Рапунцель, прачніся, спусці свае косачкі данізу». І адразу ж упалі валасы ўніз, юнак узабраўся наверх. Рапунцель, калі пабачыла, што да яе ўвайшоў чалавек, якога яна ніколі не бачыла, моцна спалохалася. Але каралевіч спачатку заспяваў яе песню, а потым расказаў, што яго сэрца было так кранута гэтымі спевамі, і не было яму нідзе спакою, і вырашыў ён абавязкова яе пабачыць. Тады Рапунцель супакоілася, пазнаёмілася з ім, і сталі яны час ад часу ўвечары сустракацца, размаўляць, ды спяваць разам. І гэта былі лепшыя гадзіны ў яе жыцці. Аднойчы каралевіч запытаўся ў яе, ці згодна яна выйсці з яго замуж. Рапунцель падумала, ён будзе любіць мяне больш, чым старая фрау Готэль, і дала сваю згоду і працягнула да яго рукі. Яна сказала: «Я ахвотна пайду разам з табою, але не ведаю, як мне спусціцца ўніз. Калі ты будзеш да мяне прыходзіць, бяры усялякі раз з сабою кавалак шоўку. Я буду плесці з яго лесвічку, і калі яна будзе гатова, я спушчуся ўніз, і ты павязеш мяне на сваім кані». Яны дамовіліся. Доўгі час фрау Готэль прыходзіла днём, а юнак увечары. Вядзьмарка нічога не прыкмячала да тых часоў, пакуль аднойчы Рапунцель не загаварыла з ёю і не сказала: «Скажы мне, фрау Готэль, чаму мне цябе цягнуць наверх цяжэй, чым маладога каралевіча? Ён падымаецца да мяне ў адно імгненне». «Ох ты, мерзотная дзяўчынка!» – закрычала вядзьмарка. «Што я чую? Я лічыла, што схавала цябе ад усіх, а ты мяне ўсё-такі падманула». І яна учапілася ў раз'юшанасці ў цудоўныя валасы Рапунцель, абматала іх некалькі разоў вакол левай рукі, а правую схапіла нажніцы і чык! Адрэзала іх, і дзівосныя косы упалі на зямлю. І была вядзьмарка такой бязлітаснай, што завяла няшчасную Рапунцель у глухі гушчар, каб давялося ёй там жыць у цемры, холадзе і вялікай беднасці. А ў той жа самы дзень, калі яна прагнала Рапунцель, яна прывязала вечарам адрэзаныя косы да аконнага крука, і калі з'явіўся каралевіч і крыкнуў: «Рапунцель, Рапунцель, прачніся, спусці свае косачкі данізу». Дык і спусціла вядзьмарка валасы ўніз. І ўзабраўся каралевіч наверх.
але не знайшоў там сваёй любай Рапунцель, а пабачыў старую ведьму. Тая зірнула на яго сваім злосным, з'едлівым позіркам. «Ага!» – крыкнула яна насмешліва. «Ты хочаш звесці сваю каханую, але прыгажу ні птушачкі няма болей у гняздочку, і яна ўжо не пяе. Яе знесла кошка, а табе да таго ж яна выдзерэ вочы. Ты страціў Рапунцель навек, не бачыць яе табе больш ніколі». Каралевіч быў не ў сабе ад гора і ў роспачы не заўважыў, як старая вядзьмарка ўзмахнула рукой і длінным кіпцюром пашкодзіла яму вочы. Мінулі гады, але не астыла сэрца юнака. Ён сумаваў па дзяўчыне і ўсюды шукаў яе. Аднойчы давялося ехаць яму праз цёмны лес, і пачуў ён знаёмую песню. Кінуўся ён у гушчар, і там знайшоў маленькі скасабочаны дамок, дзе жыла ў бядоце яго каханая Рапунцель. Кінуўся да яе Каралевіч. Пазнала яго і Рапунцель, абняла і горка заплакала. Дзве маленькія слязінкі трапілі яму на вочы, і ён зноў стаў бачыць, як раней. Ён вярнуў яе да людзей, прывёз у сваё каралеўства, дзе сустрэлі іх з радасцю. Яны ажаніліся і жылі доўгія-доўгія гады ў шчасці і заможнасці.